Пуцін не мае пляну Б для Беларусі. Што гэта значыць? На форуме ў Пецярбургу кіраўніца Белта запытала Пуціна, што будзе, калі санкцыі захаду ўзмацняцца, ці ёсць плян Б. Яна задала пытанне, якое, відаць, асабліва хвалюе атачэнне Лукашэнкі. Пуцін адказаў фармальна: праблемы няма, ёсць плян А, пашырэнне інтэграцыі, і гэтага дастаткова. Але тут пытанне важнейшае за адказ, разважае палітычны аглядальнік свабоды Валер Карбалевіч. У ім трывогі ўладнай эліты Беларусі. Ці Расія падтрымае, калі захад узмоцніць сціск? Магчыма, на гэта і намікае Лукашенка, калі кажа пра няпросты год. Нядаўна стала вядома, што Еўразвяз рыхтуе новы пакет санкцыяў, у тым ліку поўную блякаду фінансавых аперацыяў. Сярод прапановаў поўная забарона на аперацыі з беларускімі банкамі, а парламент Літвы папярэдне ўхваліў законапраект, які дазволіць уводзіць нацыянальныя санкцыі супраць Беларусі і Расіі. Так Вільня хоча падстрахавацца, калі працяг санкцыяў Еўразвязу ў 25 годзе заблякуе Вугоршчына.